Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – гасціннасць. Давайте разам прачытаем тэкст, які гаворыць пра практычнае хрысціянства. Да рымлянаў 12 раздзел з 9 па 13 вершы. «Любоў няхай будзе ў вас не крывадушная. Пазбягайце зла, прыляпляйцеся да добра. Братняй любоўю адзін да аднаго пяшчотныя, у пашане адзін аднаго апярэджайце. У рупнасці не слабейце, духам палайце, Господу служыце. Пацяшайцеся надзеяй, у горы будьце цярплівымі, у малітве сталымі. У патрэбах святых бярыце ўдзел, рупліва прымайце падарожных». Сярод важных хрысціянскіх якасцяў сваё месца займае і гасціннасць. У навучанні царквы Павел не мог абысці ўвагай і тэму нашай гатовасці прымаць у сваім доме іншых людзей. Наш дом шматлікае можа сказаць пра нас. Ісус не баяўся запрасіць вучняў пад свой дах. 2 вучня Яна Хрысціцеля спыталі Ісуса: «Дзе жывеш?» Сярод іх быў Андрэй, брат Пятра. Ён застаўся ў Ісуса на цэлы дзень, пераканаўся, што той Месія, а потым запрасіў ісці за Хрыстом і свайго брата. У нас дома могуць нараджацца неверагодныя сустрэчы, гутаркі, ідэі. Размовы на канапе і за сталом падахвочваюць да шчырасці. Служэнне іншым адчыняе сэрца для будучых узаемаадносінаў. Вось чаму Павел напісаў рымлянам і нам: «Будзьце гасціннымі». Сёння мы паспрабуем адказаць на пытанне, чаму нам неабходна так дзейнічаць. Што ж такое гасціннасць? Гэта стаўленне да чалавека, клопат і ахова. Гэта уласцівасць характару, гэта бізнес-стратэгія і, канешне, запаведь Божая. Ва ўсіх сэнсах удзел у жыцці людзей гэта добра. Прыгадваю першую паездку на мора. Мы знайшлі начлег. Танна, камфортна, недалёка ад вады. Гаспадары, акрамя атрыманай аплаты, працягвалі пра нас клапоціцца. Вітальны абед, сыр і мяса, самаробнае віно, хатняя бульбачка. Патрэбы не было, але менавіта так рабілі. Вынік такой гасціннасці – жадаем вярнуцца да іх зноў. Добрае стаўленне да людзей умацоўвае адносіны. Пакуль мы жывыя, у нас будзе запатрабаванне ў гасціннасці. На ўспамін прыходзіць адна пропаведзь. Госць царквы паказваў розніцу паміж навакольным светам і хрысціянствам. Уявіце сабе, што ў савецкі час адзін камуніст прыехаў у чужы горад і стукае ў дзверы другога камуніста са словамі: «Мы ў адной партыі, у нас аднолькавыя ідэі. Шукаю, дзе ночыць. Пусціш?» Няцяжка здагадацца, якім будзе адказ. З хрысціянамі ўсё інакш. Мы любім служыць іншым вернікам. Гасціннасць. Што за з'ява? Напрыклад, культурная. Яна сёння не так ужо і распаўсюджана. Больш у Сярэдняй Азіі ці на Блізкім Усходзе. Раней больш, цяпер менш. Але калі мы кажам пра гасціннасць як з'яву царкоўную ці духоўную, гэта зусім іншая справа. У Евангелі паводле Мацфея ў 25 раздзеле Хрыстос вучыў: «Усё, што ты зрабіў блізкаму, зрабіў мне. Што не зрабіў іншаму чалавеку, не зрабіў мне». Атрымліваецца, што маё стаўленне да блізкага паказвае мае адносіны з Богам. Таму біблейская матывацыя дзеля Хрыста і Евангеля моцная і прадуктыўная. Атрымліваецца, што для веруючага чалавека неабходнасць ператвараецца ў дабраславенне. Чаму важна адчыняць дзверы свайго дома для іншага чалавека? Гэта заўсёды трэба іншым, а значыцца трэба і нам. Мы жывем у свеце, дзе дзейнічае закон куратніка. Ён гучыць так:
піхнуць бліжняга, пагоршыць жыццё ніжняга, сачыць, каб табе не сапсавалі жыццё тыя, хто зверху. Аднак хрысціянская гасціннасць – гэта пераадоленне асабістага эгаізму, спроба зрабіць прыемнае іншаму чалавеку, нагода праславіць Бога. Пра гэта вучыў Хрыстос. Гэтак няхай святло вашае свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя дзеянні і ўславілі Айца вашага, што ў нябёсах. І гэты клопат закранае як блізкіх, так і далёкіх. Быць гасцінным дорага. Вядома, прыняць аднаго чалавека ці групу людзей патрабуе матэрыяльных выдаткаў. Больш таго, людзі патрабуюць увагі. І гэта не заўсёды зручна. Так атрымалася, што аднойчы мы прыехалі ночыць да сяброў у 3 гадзіны ночы. Мяжа, затрымаліся ў дарозе, абудзілі гаспадароў, пакуль змясціліся, было ўжо пад раніцу. У адной сям'і, дзе мы ночылі, у мужа з жонкай ёсць правіла. Лепшае месца займаюць госці. Мы адпачывалі ў іх пакоі, на камфортным матрацы, у найлепшых умовах. Прымаць гасцей – гэта ахвяраваць. Часам, фінансамі, выгодай. Але гэта неверагодна прыемна. Паўстае пытанне. Гасціннасць – гэта дар некаторых ці запаведь для ўсіх? Для мяне відавочна, што ёсць хрысціяне, у якіх яскравы дар гасціннасці. Яны з задавальненнем прымаюць гасцей. Госці любяць быць у іх. Але клапоціцца пра патрэбы іншых – агульны прынцып Святога Пісання. Памятаеце? Будзьце гасцінныя. Кожны, хто прачытаў гэтыя словы, павінен іх пачуць. Наколькі гасціннасць злучана з тэмамі знешняй і ўнутранай чысціні? Госці – нагода навесці парадак. Між тым госці – гэта іспыт нашага хрысціянства. Сярод сваіх мы сапраўдныя. Нашы сямейныя адносіны на далоне. Гатовасць прымаць іншых – гэта гатовасць агаліць наша утоенае ад іншых жыццё. У Бібліі мы сустракаем шмат старазапаветных і новазапаветных прыкладаў гасціннасці. Аўраам, Лот, цёзча Пятра, Марфа і Марыя, мытары, Мацвей, Закхей, Лідзія, вязнічны вартавы, язычнікі з выспы Мяліт і губернатар Публій. Кожная з гэтых гісторый годная ўвагі і па-свойму павучыцельна. Як і тыя прыклады, сведкамі якіх былі мы з вамі. У 2008 годзе я быў у ЗША. Першы раз у Вялікай царкве. Уявіце сабе, 25 000 чалавек. Я памятаю, як ішоў па велізарнай царкоўнай паркоўцы і падыходзіў да дзвярэй царквы. Нас сустрэла каманда гасціннасці. Ветлівую усмешку гэтых веруючых я памятаю дагэтуль. Пасля служэння нас пачаставалі кавай з печывам, а потым зладзілі экскурсію па царкве. Так мала, але так важна. Некалькі гадоў таму мяне запрасілі ў адну царкву. Папрасілі сказаць пропаведзь і распавесці пра трансусветнае радыё. Царква ў 5 хвілінах язды над аўтамабіля ад майго дому. Па мерках вялікіх гарадоў крокавая даступнасць. Як жа я быў здзіўлены, каля пасля служэння пастары запрасілі нас з жонкай на вячэру, прысвяцілі нам час. Цудоўны атрымаўся вечар ва ўсіх сэнсах. Я думаю, што мы даволі часта недаацэньваем уплыў простых рэчаў. Мне даволі часта даводзіцца бываць у Менску. У гэтым горадзе ёсць цудоўныя вернікі, якія нас заўсёды сустракаюць, кормяць і праваджаюць. Яны пакідаюць свае справы, каб мне і майму сябру прысвяціць час. Усялякі раз, калі мы вяртаемся ў свой горад на цягніку, сэрца перапоўнена падзякай Богу за такую гасціннасць. Бог можа быць праслаўлены не толькі праз вялікае, але і зусім нязначнае. Не так даўно я глядзеў адзін відэаролік. Выступаў уладальнік вядомай рэстарацыі. Ён цікава, на мой погляд, распавядаў пра сваю бізнес-стратэгію, якая заснавана на гасціннасці. Патрабаванні да працаўнікоў. 49% здольнасці, 51% гасціннасць. Ён глядзіць, ці прыемна людзям, наведвальнікам з імі. Кіраўніцтва глядзіць на дабрыню, аптымізм, прафесійную этыку, жывы розум, здольнасць да спачування, свядомасць, сумленнасць.
Працаўнікі рэстарацыі шмат ведаюць пра кліентаў, іх імёны. Кожная папярэдняя гутарка з людзьмі улічваецца. Будуюцца адносіны, ствараецца атмасфера. Гэта завецца збіраць кропкі гасціннасці. Ведаеце, як гэты чалавек скончыў свой выступ? Сёння тэрмін інавацыі 5 секунд. Любая добрая ідэя вельмі хутка капіюецца, але нельга сфотаграфаваць акт гасціннасці. Я думаю, чаму? Таму што ён нараджаецца і працуе на ўзроўні сэрца. Сёння казаць пра гасціннасць не цяжка, больш складана быць гасцінным. Як сёння мы, я і вы можам узрасці ў гасціннасці? Адказ просты – яе практыкаваць. А яшчэ клапоціцца пра сваё хрысціянскае сэрца. Яно крыніца самых лепшых ідэй, пачуццяў і незабыўных учынкаў. Мудры Саламон пісаў: «Больш за ўсё захоўвай сэрца тваё, таму што яно крыніца жыцця». Вошла ко мне в дом синева, наполнила сердце лазурь, и злая утихла молва житейских волнений и бурь. Ко мне постучался Христос, я дверь широко распахнул, и был благодарен до слез, что небо всей грудью вдохнул. Я молвил: войди, живи, и двери открыть поспешил. Вошел он и светом любви всю горницу вдруг озарил. Ко мне постучался Христос, я дверь широко распахнул, и был благодарен до слез, что небо всей грудью вдохнул. А с гостем желанным моим великая радость вошла. Вовек не расстанусь я с ним, спасение душа в нем нашла. Ко мне постучался Христос, я дверь широко распахнул, и был благодарен до слез, что небо всей грудью вдохнул. Ко мне постучался Христос, я дверь широко распахнул, и был благодарен до слез, что небо всей грудью вдохнул. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.